Вітаю вас, паважаныя слухачы, і віншую з Новым годам і Раством Христовым. Вы слухаеце выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. Многія з нас, вернікаў, толькі што адсвяткавалі сустрэчу Новага году і Раство Христова. І ў гэтым выпуску праграмы я намерваю яшчэ звярнуць увагу на важныя словы, выказаныя пра Ісуса Христа некалькі стагоддзяў да часу Ягона нараджэння ў Бетлееме. Яны адкрываюць нам розныя ролі, якія Христос выканаў, будучы тут на зямлі з намі. Запрашаю праслухаць, гаворыць Юрый Рапецкі. Вось дзева ва ўлоні зачне народзіць сына, і дадуць яму імя Эммануіл. Бо дзіця народзіцца нам, сын будзе дадзены нам, уладарства на плячах у яго, і дадуць яму імя. Дзівосны дараца, Бог моцны, бацька вечнасці, князь міру. Ён узяў на сябе нашыя немачы, забраў нашыя хваробы. А мы думалі, ён быў паранены, пакараны і знішчаны Богам. А ён дзівосны дараца, Бог моцны, бацька вечнасці, князь міру. Ён паранены быў за грахі нашыя, пакутаваў за беззаконні. Кара міру нашага была на ім, і ранамі яго мы ацаліліся. Бо ён дзівосны дараца, Бог моцны, бацька вечнасці, князь міру. Бацька вечнасці, князь міру. Бо ён князь міру, бо ён князь міру, бо ён князь міру, бо ён князь міру. Мы ўсе жывём у сваім асяроддзі і ўвогуле імкнёмся да адных і тых жа мэтаў. Інакш кажучы, мы ўсе аднолькава шукаем і імкнёмся да асаблівых універсальных каштоўнасцяў, як прыкладам, да душэўнага супакою і персанальнага шчасця, суцяшальнага дагляду ад бацькоў, а пазней ад іншых людзей, запэўнення ў тым, што ўсё выйдзе добра і шчасліва для нас. Усе такія каштоўнасці мы найчасцей шукаем з надзеяй, што таксама будзем мець сяброў, з якімі можам раіцца пры складаных жыццёвых справах. Нам патрэбныя людзі, якія прайшлі ўсялякія жыццёвыя перажыванні, дасягнулі нейкага досведу і валодаюць жыццёвай мудрасцю. Такія ж, мы лічым, могуць парадзіць нам, як і што рабіць, калі сустракаем цяжкія часы. Так, мы маглі б дабавіць да гэтага спісу розныя іншыя каштоўнасці, але гэта ўжо служыць адэкватным пералічэннем фактараў, што адкажуць на нашыя персанальныя патрэбы. Мы недавно сустрэлі Новы год
і адсвяткавалі раство Христова. І ў сувязі з гэтым мы можам суцяшацца падбадзёрлівымі словамі ў Святой Бібліі, якія адказваюць на нашыя духоўныя патрэбы і жаданні. Я маю на ўвазе прарочыя словы, запісаныя некалькі стагоддзяў да нараджэння Ісуса Христа, якія выказваюць мэту прыходу Ісуса Христа. У 9 раздзеле кнігі пророка Ісаі мы чытаем: «Дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, улада на плячах ягоных, і назавуць яго цудоўны дарадца, Бог магутны, бацька вечнасці, князь супакою. Вялікая будзе ўлада ягоная, і супакою не будзе канца на пасадзе Давіда, і ў валадарстве ягоным, якой ён паставіў моцна і ўмацуе судом і праведнасцю ад цяпер і навякі». У кантэксце гэтыя словы былі непасрэдна выказаны і накіраваны ізраільскаму народу, які перажываў жудасны прыгнёт ад іншых народаў. Бог таксама перажываў за іх, але бяда была ў тым, што ізраільскі народ таго часу адступаў ад Господа Бога, нават перастаў яго шукаць. Пішацца ў кнізе Ісаі: «Господ падняў прыгнятальніка Рэцына на яго, і ворагаў ягоных павярнуў на яго, Сірыю з усходу і філістімцаў з захаду, і яны жерлі Ізраіля поўнай пашчай». Пры ўсім гэтым не адвярнуўся ад іх гнеў ягоны, то бок Божы, і яшчэ выцягнутая рука ягоная, але народ не павярнуўся да таго, хто пабіў яго, і Господа магутнасцяў яны не шукалі. Гады працякалі, і былі тыя моманты ў гісторыі габрэйскага народа, калі Бог праяўляў сваю любоў і ахову над ім, але таксама ён дапускаў тыя ж сумныя часіны выпрабавання. Хоць яно так і было ў той час, словы, запісаныя Ісаіяй аб будучым Месіі, заставаліся перад народам. Бог паабяцаў паслаць ім свайго выбранага Месію, які меўся паказаць ізраільцянам і ўсім нам Бога і навучыць нас, як нам трэба жыць згодна Божым запаведзям. Таксама ён павінен быў прыйсці з другой нечаканай для нас мэтай, каб памерці ахвярнай смерцю за ўсіх нас людзей і даць кожнаму чалавеку магчымасць атрымаць дараванне грахоў, мэтанакіраванае жыццё тут на зямлі і пасля вечнае жыццё ў Божым царстве па веры ў збаўцу Хрыста. З якімі дабраславеннямі павінен быў прыйсці Христос? Перш за ўсё сказана, што Месія стане магутным Богам для нас. І сапраўды, ён стаў для кожнага з нас вернікаў тым вялікім і магутным Богам. У некаторых месцах Святога Пісання ясна паказана, што Ісус Христос з'яўляецца і Богам, і чалавекам. Ён ёсць тым моцным Богам для кожнага, хто звяртаецца да Яго з просьбай даравання грахоў і новага духоўнага жыцця па веры ў Яго. Габрэйскае слово тут жа «гебор» са значэннем «герой» указвае на яго як на таго магутнага і вялікага героя і здольнага змагара за нас. Будучы нашым змагаром, Христос застаецца з намі пастаянна і абараняе нас ад усякай небяспекі, якая магла б пашкодзіць нам. Ён дапамагае нам не ставацца спакусам, умацоўвае нас пры змаганні супроць усякага зла. У кнізе «Выхад» у 15 раздзеле мы чытаем пра Бога Хрыста цікавыя словы, якія прадстаўляюць яго як таго магутнага змагара за нас. Старазапаветны прарок Майсей засведчыў пра Бога словамі праслаўлення пасля таго, як увесь ізраільскі народ адступіўся ад Чырвонага мора, дзе загінула войска егіпецкага фараона. Мы чытаем: «Тады заспяваў Майсей і сыны Ізраіля гэты спеў Господу. І сказалі, кажучы: заспяваю Господу, бо узвялічваючыся, узвялічыўся ён. Каня і вершніка ягонага ўкінуў мора. Сіла мая і песня, Господ,
і Ён стаўся для мяне збаўленнем. Ён Бог мой, і я услаўляю Яго. Ён Бог бацькі майго, і я узвышаю Яго. Господ ёсць муж вайны, Господ імя Ягонае. І калі гаворыцца, што Бог ёсць тым мужам вайны, то якраз тут жа ўжываецца габрэйскі тэрмін «гебор». Господ заступаўся за ізраільскі народ, калі ён шукаў яго і спадзяваўся на ягоную дапамогу. Апостол Павел піша пра вялікую сілу збаўцы Ісуса Хрыста ў пасланні да каласянаў. Ён ёсць вобраз Бога нябачнага, першародны ўсякага стварэння, бо ў ім створана ўсё, што ў небе і што на зямлі, бачнае і небачнае, ці то пасады, ці то панаванні, ці то начальствы, ці то улады. Усё праз яго і для яго створана, і ён ёсць перад усім, і ўсё ў ім стаіць. Бо ў ім жыве ўся поўня боства цялесна, і вы напоўненыя ў ім, які ёсць галава ўсякага начальства і ўлады. Так, мы ўсе маем патрэбу ў змагары за нас, і тым змагаром стаў Ісус Христос. Другое, што мы заўважаем, зводзіцца да таго, што абяцаны ў кнізе Ісаіі Месія стане для многіх бацькам вечнасці, ці як перакладаюцца гэтыя словы ў іншых версіях Бібліі, ён стане нашым вечным бацькам. Калі мы думаем пра бацьку тут на зямлі, дык ведаем, што ў кожнага чалавека была і маці, і бацька. Бацька можа быць той, хто разам з жонкай зачалі і нарадзілі свайго сына або дачку. Але мы таксама разумеем, што ў асаблівых абставінах бацькам можа быць той, хто апякуе чужую яму асобу, прымае і вылівае сваю любоў на таго, хто не ёсць ягоным сынам або дачкой. Такі бацька выбірае, каго прыме ў лону сваіх улюбёных і тую ж асобу сваёй шчырай любоўю. І ці не так сталася з намі, паслядоўнікамі Хрыста? Памятаем, што ў Слове Божым сказана, што мы былі Богам прадвызначаны на усынаўленне і удачарэнне. Ён нас прыняў у сваю сям'ю улюбёных, калі мы ўверавалі ў Яго. І варта тут жа таксама адзначыць, што Христос прыйшоў да нас як наш бацька з тою мэтаю, каб даць кожнаму з нас новае жыццё, жыццё з унутранымі і духоўнымі зменамі, і каб мы жылі згодна з прынцыпамі ягонай святасці і праведнасці. Ён сышоў на зямлю не дзеля таго, каб нас асудзіць, а каб нас збавіць ад нашых грахоў і даць нам надзею на шчаслівае існаванне ў ягоным царстве. У дабравесці паводле Яна мы чытаем, што не паслаў Бог сына свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз яго. Хто верыць у яго, не судзіцца, а хто не верыць у яго, той ужо асуджаны, бо не паверыў у імя адзінароднага Сына Божага. Ісус Христос нарадзіўся ў Бетлееме дзеля таго, каб адкрыць усім нам шлях да збаўлення і сапраўднага шчаслівага і значымага жыцця. Ён ёсць нашым вечным бацькам, які нас даглядае, ахоўвае і задавольвае ўсе нашыя патрэбы. Ён нас любіць сваёю вечнай любоўю і трымае нас у сваіх руках. Слава і падзяка яму за такую заклапочанасць па нас. Але ідзём далей. Сказано, што абяцаны Месія стане для нас цудоўным дарадцам. Это гаворыць аб тым, што Христос валодае найвышэйшымі ведамі аб усім, што бывае ў сусвеце. Ён ведае ўсё, што існуе і збываецца ў нашым жыцці. Мудрэйшага за Божага Сына ніхто з нас не можа быць. Уся мудрасць засяроджана ў Христе, і таму пророк Ісаія называе яго нашым цудоўным дарадчыкам. Узровень ведаў у Христа пераступае ўсе межы чалавечага знання. Бо ці ж не ён стварыў сусвет, зямлю і ўсе формы жыцця на зямлі. Это значыць, што Господ поўнасцю разумее нашыя асобныя цяжкасці і здольны змяніць ход нашага жыцця ды павярнуць да лепшых вынікаў.
Ён валодае найвышэйшай мудрасцю і гатовы навучаць нас, як трэба жыць для нашага вечнага добра, калі мы верым у Яго і спадзяёмся на Яго ва ўсіх справах жыцця. Збаўца Христос усё бачыць, усё ведае і разумее ўсе працэсы, што адбываюцца на зямлі ў нашых душах. І раз Ён творца ўсяго і ўсіх, то Ён можа стаць нашым цудоўным дарадцам. Зразумела так. Христос не толькі ведае ўсе ісціны, Ён сам з'яўляецца ісцінай. Гэтую думку Ён выказаў ночы, сказаўшы: «Я ёсць шлях і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца, калі не праз мяне». Калі хто хоча пазнаёміцца з Богам, ён это робіць праз Ісуса Христа, бо Христос з'яўляецца тым шляхам да Бога, праўдаю і крыніцай жыцця. Раз Христос усяведны, то Ён можа стаць тым найлепшым дарадчыкам любому з нас. Лепшага дарадчыка мы не знойдзем, і Ён запрашае кожнага з нас звяртацца да Яго, калі мы маем патрэбу ў ягонай парадзе і добраславенні. «Придите до меня все спрацаванные и обтяжарные», — Он сказал. «Я дам вам супокой. Возьмите ярмо мое на себе и навучитеся от меня, бо я тихий и покорного сердца, и знойдете супокой душам вашим, бо ярмо мое доброе и тяжар мой легкий». І яшчэ адна рыса характару ў Месіі Христа, што памагае нам жыць шчасліва. Ён аказваецца князем супакою для тых, хто верыць і спадзяецца на Яго. Мы ўсе пераносім складаныя моманты, калі страчваем супакой і сэнс усякага суцяшэння. Мы сустракаем свае цяжкасці і не ведаем, як рэагаваць і што далей рабіць. Узнікаюць канфлікты ў сямейным жыцці, дзеці не пагаджаюцца з бацькамі, муж жонкай сварацца, не раз на месцы працы адсутнічае цішыня і лагоднасць. У нашым свеце мы заўважаем адсутнасць супакою і міру паміж краінамі і іхнімі ўрадамі. Пры ўсім гэтым Христос заклікае нас да сябе, каб мы ў малітвах Яму спазнавалі і адчувалі ягоны супакой. Перад сваім укрыжаваннем Христос сказаў вучням: «Вось прыходзіць гадзіна, і ўжо прыйшла, калі вы рассеецеся, кожны ў свой бок, і пакінеце мяне аднаго. Але я не адзін, бо Айцец са мною. Это сказаў я вам, каб мелі супакою ва мне. У гэтым свеце горы мець будзеце, але будзьце ўпэўненыя ў тым, што я перамог свет. Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Не так, як свет дае, я даю вам. Няхай не трывожыцца сэрца вашае і не палохаецца». Так, толькі звяртаючыся да Яго, мы знаходзім супакой для сваёй душы. Паважаныя слухачы, мы толькі што адсвяткавалі той выдатны дзень, калі прыпомнілі нараджэнне збаўцы Ісуса Христа ў Бетлееме. І з радасцю адсвяткавалі Яго. А ці мы спыніліся ў сваіх разважаннях, ды ці задумалі аб тым, дзеля чаго Христос прыйшоў на свет? Згодна сказанаму ў кнізе пророка Ісаіі, Месія прыйшоў з тою мэтаю, каб стаць для кожнага з нас цудоўным дарадчыкам, магутным Богам, вечным бацькам і князем супакою. Ён запрашае кожнага з нас навярнуцца да Яго з вераю і са спадзяваннем на Яго, як збаўцу і ўладара нашых сэрцаў. Ці Ён з'яўляецца для цябе і мяне, паважаны слухачу, усім тым, што было сказана пра Яго? Калі не, то трэба навярнуцца да Христа, адкрыць сваё сэрца Яму і пайсці ўслед за Ім. Трэба чытаць ягонае слова, Біблію. Будзьма далей славіць Яго, звяртацца да Яго і прасіць ягонае кіраванне ў нашых жыццях. Это напоўніць нас ягонай радасцю і суцяшэннем і дапаможа нам жыць паводле ягоных запаведзяў. Наша надзея на Яго. Дапамажы нам у гэтым Ісусе Христе. Амен.
мислях ляжиш, ти ті ведає, хто, що ти цар. На соломе ложек постелили, ти ведає, хто, що ти владар. Аллилуйя, аллилуйя, народився цар. Аллилуйя, аллилуйя, народився цар. Пастухи прийшли тебе вітать, чому ж тільки яни? Бо почули, ж треба їм чекать, спасу для людей усіх. Аллилуйя, аллилуйя, Господь єсть Христос. Аллилуйя, аллилуйя, Господь єсть Христос. Мудраці за зоркою йшли, каб принести дар. Сина Божого знайшли, слава володар. Аллилуйя, аллилуйя, народився цар. Аллилуйя, аллилуйя, народився цар. Мудреці і пастухи славили цара. Юнатіни збавця землі, хай учить йому хвала. Язев з Марією дитятка люляли, ангели співали. Немовлятка тихо спала в яслях, тебе дали ви, що ён цар. Поважаныя слухачы, час прыйшоў нам развітвацца. Але перад гэтым паслухаем словы, запісаныя старажытным аўтарам Сімеонам Полацкім пра нараджэнне Хрыста. Слава ў вышынях Богу, які стаў чалавекам, на зямлі мір усім Божым людзям. Чалавек мусіў заплаціць смерцю за тое, што Адам хацеў набыць праз садавіну. Цераз Адама ў свеце усталявалася смерць, а жыццё маем цераз Бога чалавека, якога ведаем. Ён быў без маці раней вякоў, народжаны ад айца, а потым цудам без бацькі учалавечыўся цераз маці ў наканаваны час. Ён быў у слязах, каб мы мелі радасць. Ён прагнуў і цярпеў смагу, каб мы маглі есці і піць ад крыніцы жыцця. Ён быў спавіты полкамі смерці, каб шатан не мог загубіць нас. Ён прыйшоў у подлый вярцеп, каб нас узвесці на неба. Усім сабою ахвяраваў, каб прыцягнуць да сябе. Яму да ног мы пакорліва прыпадаем і з анёламі спяваем: слава ў вышынях Богу. І сапраўды так. Ісус Христос быў пасланы Богом Айцом для нашага збаўлення і шчасця. Яшчэ раз віншую з раством Христовым. Трымайцеся да новай сустрэчы. Праграма «Добрая вестка», вядоўца Юрый Рапецкі.